Я абіраю жыць у дастачы. Кожны дзень я раблю ўсё, каб маё жыццё было камфортным. Я абіраю дзеянне. Я абіраю поспех. Я абіраю дабрабыт. Мяне дастаткова ва ўсіх сферах жыцця. Я лёгка засвайваю новыя веды, пераймаю новы вопыт. Сучасны свет дае мне ўсе магчымасці для дасягнення любой маёй мэты. Я прымаю гэта з удзячнасцю і з задавальненнем выкарыстоўваю ўсё, што прапануе мне сусвет. З кожнай новай справай, новай ідэяй, праектам да мяне прыходзіць новы досвед і новы поспех. Грошы – гэта мера падзякі свету за мае веды, навыкі, дзеянне. Свет удзячны мне, і я прымаю з радасцю яго ўдзячнасць. Багацце – гэта сродак дасягнення маіх мэтаў. Я абіраю быць у багацці і дасягаць сваіх мэтаў экалагічным для мяне і свету чынам. Я абіраю жыць у дастачы. Я абіраю дзеянне. Я абіраю поспех.